У эфіры радыётэатр плюс. Прапануем вашай увазе радыёспектакль «Атэль Танатос Палац» паводле аповесці Андре Маруа. Аўтар інсцэніроўкі Анатоль Залеўскі, рэжысёр Марына Троіцкая. Ролі выконваюць народная артыстка Рэспублікі Беларусь Зінаіда Браварская, артысты Владзімір Бузук, Абрам Новосельскі, Іван Леснеўскі, Владзімір Багалюбскі. Запіс 1968 года. Что за акциями компании «Спил»? 59 сверкаю. А кельный код? 28. Рано дрень. Курс акций упал на 20%. И знаходятся ж дурні, які не вераць, сцвярджаюць, што гэта не крызіс. Яшчэ аднаму не пашанцавала. Тым горш для яго. Этой акции по $120. $53 страты на кожной. Так, это конец. Пачынаць усё спачатку. Гэта магчыма, калі б Фані праявіла цярплівасць і мужнасць, але ў яе няма літасці. Яна кінула мяне аднаго. Грошей засталося $600. Нават меней. Можна пражыць месяцы 2-3. А потым упасці з 20-го паверха. Колькі секунд? 3-4. Кроў на асфальце і раструшчанае цела. А калі адразу не памрэш? Свежая почта. Отель Танатос Палац, Нью-Мексико. Дзіўны адрес. Хто мне можа адтуль пісаць? Отель Танатос Палац. Директор Генри Берстекер. Дорогі пан Манье, мы сёння звяртаемся да вас не выпадкова, а маючы пэўнай звесткі аб вас. У нас есть подстава спадзявацца, што нашы паслугі могуць вам спатрэбіцца. Вы не могли, вядома, не заўважыць, што ў жыцці нават самага мужнага чалавека складаюцца часам такія
фатальныя акалічнасці, з якімі нельга змагацца, і тады прыходзіць думка аб смерці, як аб жаданым ратунку. Заплюшчыць вочы, заснуць, каб ніколі больш не прачынацца, не чуць ні пытанняў, ні папрокаў. Многие из нас имеют такое жадание, марили об этом. Однако так бывает, подай, что зусім. Люди не отваживаются оборвать таких покут. И это зусім зразумела, коли вспоминаешь тых, кто пробовал это зрабіць. Большасць самогубстваў кончается страшенно неудало. Один хотел пустить себе кулю в лоб, а зачапіў зрокавы нерв и ослеп. Другі, жадаючы навеки заснуть, выпил снотворного, але помылился дозой и проснулся дни праз 3, парализован, без памяти, с хворобой мозгу. Самогубство — это мастацтва. Але разом з тым, по самой сваёй прыродзе, яно не дазваляе чалавеку набыць належны вопыт. Маючы гэтакі вопыт, дарагі пан Манье, і спадзяючыся, што закранутая намі праблема вас зацікавіць, мы гатовы прапанаваць вам свае паслугі. З'яўляючыся ўладальнікамі атэля, які знаходзіцца на граніцы Злучаных Штатаў Мексікі і пазбаўлены афіцыйнага кантролю дакучлівых прыватных візітаў, дзякуючы пустэльнаму характару мясцовасці, мы прыйшлі да пераканання, што наш абавязак памагаць чалавецтву і тым з нашых братоў, хто па сур'ёзных і няўхільных прычынах хацеў бы разлічыцца з жыццём. Мы даём спосаб выканаць гэта без пакут, и осмелимся стверджать, без усякой рызыкі. У отеле «Танатос Палац» смерть споткает вас у сне, деликатно и без болю. Тэхнічная спрактыкаванасць, набытая нами за 15 гадоў бесперапыннага старання. Толькі за апошні год мы обслужили больше за 2000 клиентов, дазваляя нам гарантаваць и надзейнасць ужытай дозировки, и хуткі вынік. Дададзім таксама яшчэ кліентаў, якіх мучыць сумненне або перакананні рэлігійнага характару. Пры дапамозе вынайдзенага нами адмысловага метаду мы вызваляем іх ад усякай маральнай адказнасці. Мы добра ведаем, што большасць нашых кліентаў абмежавана ў сродках, і таму мы давялі расцэнкі Танатоса да мінімуму. Каб пасяліцца, у нас хопіць $300, якія ўносяцца адразу. Гэты невялікі ўзнос вызваляе вас ад далейшых затрат на ўвесь час, пакуль вы будзеце ў нас. Але працягласць гэтага часу не павінна быць вам вядома. Узнос пакрые выдаткі па самой аперацыі, по пахаванню и по нагляду за могилой. Таксама важно додать, что Танатос находится на лоне природы в цудоўнай мясцовасці.
Мае 4 тэнісныя корты, пляцоўку для гульні ў гольф і вялізны басейн для плавання. Кліентура атэля складаецца з асоб мужчынскага і жаночага полу і амаль уся належыць да высокіх і вытанчаных слаёў грамадства. Сацыяльная згода, якая пануе ў нашым атэлі, памножаная на незвычайнасць сітуацыі, надае адпачынку ў ім ні з чым не параўнаную прывабнасць. Пасажыраў, што едуць да нас, просім выходзіць на станцыі Дэмінг, дзе іх чакае спецыяльны аўтобус атэля. Аб прыездзе просім паведаміць загадзя за 2 дні наперад пісьмом або тэлеграфам. Наш тэлеграфны адрес: Танатос Палац, Нью-Мексіка, дырэктару Берстекеру. Танатос Палац, Нью-Мексіка, дырэктару Берстекеру. Танатос, сэр? Так. Давайте ваш чемодан. А чый багаж там ужо ляжыць? А вы не бачите? Тых 2 маладзенькіх блондинок. Няўжо і гэтыя мілыя дзяўчынкі прыехалі сюды паміраць? Вы давно працуеце шафёрам, Танатос? 3 гады. Дзіўная, відаць, работа. Дзіўная? Чаму дзіўная? Я ваджу аўтобус, што ж тут дзіўнага? Скажыце, ваши пассажиры калі-небудзь вяртаюцца? Не часто. Але гэта бывае. Вось, напрыклад, я. Вы? Сапраўды? Вы прыехалі сюды як кліент? Вот что, мистер. Дзяўчаты селі, поедем. Я ўзяўся за работу не для таго, каб вы у мяне распытывалі. Сэр, прошу вас запомнить гэтыя карткі. Просьба дакладна запісаць дату і месяц свайго нараджэння, а таксама прозвішча асоб, якім трэба паведаміць у выпадку няшчаснага здарэння. Просьба назваць адрасы сваякоў ці сяброў, самае меншае 2, і абавязкова перапісаць ад рукі на роднай мове наступную заяву. Форма А. Я, ніжэй падпісаны, будучы пры сваім розуме і цвёрдай памяці, сцвярджаю і сведчу, што сам добраахвотна расстаюся з жыццём, а таму здымаю цалкам з дырэкцыі служачых атэля Танатос Палац усякую адказнасць, калі са мною што здарыцца. Калі са мною што здарыцца. Вось тут подпишите, сэр. Жан Манье. Дякую, сэр.
гэтыя мілыя дзяўчаткі. Яны таксама перапісваюць форму А. Мистер Манье, рад вас бачить. Вітаю вас у отеле Танатос Палац. Заходите, приласка. Это ваш отель? Не, сэр, это уласнасць акцыянернага таварыства, але ідэя сапраўды моя. І я прызначаны яго дырэктарам пажыццёва. А як вам удаецца пазбегнуць непрыемнасці ад мясцовых улад? Непрыемнасці? Але ж мы не робім нічога, што супярэчыла б звычайным абавязкам гаспадароў атэля. Мы даём нашим кліентам тое, што яны хочуць. Зрэшты, пан Манье, ніякіх мясцовых улад тут няма. Эта тэрыторыя так дрэнна размежавана, што ніхто дакладна не ведае, каму яна належыць. Мексіцы ці Злучаным Штатам. Доўгі час гэта плато лічылася недаступным. Сігару, прашу. Дякую. Вось існуе легенда, што некалькі стагоддзяў таму назад сюды ўцяклі рэшткі аднаго індзейскага племені, каб памерці разам, ратуючыся ад еўрапейцаў. І тутэйшыя жыхары кажуць, што іх душы вартавалі калісьці гару, не дазваляючы нікому падняцца. З гэтай прычыны нам і ўдалося купіць тут зямлю па сходнай цане, каб жыць вольна і незалежна. А сем'і вашых кліентаў не падавалі на вас у суд? Падаваць на нас у суд? Боже праведны, за што? Хто нас можа судзіць? Наадварот, сэр, сем'і наших кліентаў рады, што нам без всякага скандалу удаецца вызваліць іх ад праблем далікатных і часам вельмі пакутлівых. Не, сэр, мы ўсё гэта робім хораша, карэктна. Нашы кліенты, нашы лепшыя сябры. Віскі, кока-колу, як сказаць? Не, дзякую. Можа, вы жадаеце паглядзець свой пакой? Калі вы не супраць, мы вас змесцім у нумар 113. Спадзяюся, вы не верыце ў прыкметы. Ніколькі. Ну, вось і добра. Але я выхаваны ў строгіх рэлігійных правілах. І шчыра прызнаюся, думка аб самагубстве мяне трывожыць. Ну што вы, сэр, якое самагубства? Аб гэтым і гаворкі быць не можа. А што да $300, калі ласка, сэр, дайце іх па дарозе нашему кассиру, кабинет его побач з маім. Слуга прывядзе вас у номер 113. Калі у вас вечера? У 8:30, сэр. Я сустрэну вас у салоне. До вечера, мистер... Берстекер. Мистер Берстекер. Мистер Манье, я вас шукаў. Паколькі вы адзін, я падумаў,
Ці не будзе вам прыемна павячэраць у кампаніі з адной нашай кліенткай, миссис Кларой Кирпишов? Я приехал сюда не для того, как вести светское житье. Я разумею. Але все ровно. Можете вы мне показать эту даму, не знакомича с ею? Вядома, пан Манье. Миссис Кирбишоу, вон тая молодая женщина в белом платье, что сядзіць каля піяніна і гартае часопіс. Мне не верится, каб яе выгляд кому-небудзь не спадабаўся. Хутчэй наадварот. Это на редкость приемная дама, добра выхованная, интеллигентная, с аристократичной душой. Миссис Кирбишоу и сапраўды вельмі прыгожая жанчына. Темные волосы, локоны свисают аж до плеч, высокий лоб, очи разумные, темные, мягкие. Неужели миссис Кирбишоу? Мистер Берстекер, что хіба и гэтая дама приехала до вас, як и я, с той же мэтай? Вядома. Вядома. Коли так, познакомьте меня. Мы провели с вами цудоўны вечер. А як трапілі сюды вы? Як і многие. Я вышла замуж за человека богатого, доброго по натуре, але я не любила его. Покинувши его паўгода тому, я выехала у Европу з адным вельмі прывабным и циничным молодым письменником. Я з ім сустрэлася ў Нью-Йорку. Я думала, што ён ажэніцца са мной, як толькі я атрымаю развод. Але апынуўшыся ў Англіі, ён даў мне зразумець, што я яму надакучыла і непатрэбна. Зняважаная, пакрыўджаная яго жорсткасцю, я паспрабавала растлумачыць яму, што дзеля яго я ахвяравала ўсім, трапіла ў жудаснае становішча. Тады ён сказаў мне: «Клара, вы жанчына мінулага стагоддзя. Каб я падазраваў гэта, я не звязаўся б з вами, не забраў бы вас ад мужа і дзяцей, мілая моя. Вам трэба вярнуцца, ваше прызванне, мець кучу дзяцей і няньчыць іх». Тады я ухапілася за апошнюю надзею угаварыць свайго мужа, Нормана Кірбішоу, каб той узяў мяне назад. Я была ўпэўнена, што я здолею крануць яго сэрца і дабіцца свайго. Аднак Норман, акружаны варожай мне зграяй сваякоў і кампаньёнаў, быў няўмольны. Пасля некалькіх пакутлівых і дарэмных спроб, даведзеная да адчаю, аднойчы раніцай я знайшла ў сваёй паштовай скрынцы праспект атэля «Танатос» і зразумела, што гэта адзіны спосаб, хуткі і лёгкі, вырвацца з той страшнай пасткі, у якую трапіла. А
Вы не боитесь смерти? Вядома, баюся. Але яшчэ больш мяне пужае жыццё. Дасціпны адказ. Гора навучыць. Такое гора, як у мяне. А вы хочаце памерці толькі таму, што панізілася цана вашых акцый? Няўжо вы не разумееце, што праз год, праз два, ну самае большае праз 3, калі у вас хопіць мужнасці жыць, вы ўсё гэта забудзеце і, можа, нават вернеце свае страты? Мои страты не галоўная прычына. Гэта сапраўды не мела б значэння, калі б у маім жыцці захаваўся хоць які-небудзь сэнс. Але я ўжо казаў вам, што ад мяне адмовілася жонка. У Францыі мяне няма ні блізкай радні, ні сяброў. І яшчэ, каб ужо да канца быць шчырым, скажу, я калісьці пакінуў сваю бацькаўшчыну праз адну вялікую няўдачу у каханні. За каго ж мне цяпер змагацца? Як за каго? За самога сябе. За тых, хто вас пакахае. А гэта ўсё будзе, абавязкова будзе на вашым шляху. Калі вы пераканаліся, што некаторыя жанчыны ў цяжкую для вас хвіліну паводзілі сябе агідна, не асуджайце несправядліва ўсіх. Вы сур'ёзна думаеце, што ёсць на свеце жанчына, я хочу сказаць, жанчыны, якіх я бы мог пакахаць, якія згадзіліся б некалькі гадоў жыць у галечы, у беднасці, у пастаянным змаганні? Я ў гэтым упэўнена. Ёсць жанчыны, якія любяць барацьбу, а ў беднаце знаходзяць нейкую романтычную асалоду. Напрыклад, я... Я только хотела сказать, что мне здаецца, что нам трэба вернуться ў салон. А вы не думаете? Вы не думаете, что ў эту ночь... О, не. Не. Вы ж только что приехали. А вы? А я тут уже 2 дні. Тогда я думаю, мы завтра сустрэнемся. Так. І зробім невялікую прагулку у горы. Доброй ночи. Доброй ночи. Доброй раніцы. Доброй раніцы. Я, здаецца, напужаў тых маладзенькіх дзяўчат. Яны разбегліся, убачыўшы мяне. Гэтыя дзяўчаты аўстрыйкі. Вельмі баязлівыя, яны расказалі мне сваю гісторыю. Цікава. Спадзяюся, вы мне пра іх раскажаце. Абавязкова.
Вы хоть трошки спали вночі? О, так. І доволі моцно. Ви ведаеце, мне здаецца, што гэты хітры Берстекер нам чагосьці падлівае на сон. Не думаю. Спал я нормально и прочнулся зусім здоровый и вельми счастливый. Давайте пойдем гэтую стежкой, и вы мне расскажете историю молоденьких австрийек. Вы тут будете моей Шахерезады. Так, але у нас не будзе 1001 ночи. У нас? Вы кажете, у нас? Дзяўчынкі гэтыя блізняты, дзве сястры. Яны разам выхоўваліся, і не было ў іх ніякіх блізкіх сяброў. У 18 год ім папаўся нейкі венгерец, арыстакрат, са знатнай сям'і, прыгожы, як анёл, і музыкальны, як цыган. І абедзве адразу страшэнна закахаліся ў яго. Праз некалькі месяцаў ён пасватаўся да аднае з сясцёр. Другая з адчаю паспрабавала утапіцца. Тады тая, якой граф Нікі зрабіў прапанову, вырашыла адмовіць яму. І сентыментальныя дзяўчынкі надумаліся памерці разам. А тут якраз падаспеў як мне, як вам, праспект атэля Танатос. Якое вар'яцтва! Яны ж маладыя і прыгожыя. Ну чаму ж ім не жыць у Амерыцы? Хіба на свеце мала добрых хлапцоў, якіх можна полюбіць? Трошкі цярплівасці, і ўсё наладзілася. Сюды якраз і едуць тыя, у каго няма цярплівасці. Усе мы разважаем разумна, калі справа нас не датычыцца. Сказаў жа нехта. У кожнага хапае мужнасці, каб перажыць чужую бяду. Нам трэба вяртацца ў атэль. Так, мы доўга хадзілі па парку. Жар. Хадзілі, абняўшыся. Клара. І ўсе гэта бачылі. І садоўнік, убачыўшы нас, адвярнуўся. Да чаго ўсё ж добра жыць на свеце. Дозвольте. Мистер Ванье, заходьте, заходьте, коли ласка. Віскі, соды, коктейль, бренді. Не, щиро дякую. Чим могу бути вам корисний? Корисный? От так, пан Берстекер. Во всякім разе, я спадзяюся. Тое, што я скажу, вас, напэўна, здзівіць. Слухаю вас. Перамена такая раптоўная. Але жыццё ёсць жыццё. Адным словом, я пришел сказать вам, что передумал. Я не хочу помирать. Вы это серьезно говорите, пан Ванье? Я добро разумею, что вы полічите меня человеком непоследовным и нерашучим. Але ж яно зусім натурально, что при новых обставинах меняются и наши жадания. Тыдзень тому назад,
Калі я атрымаў ваше пісьмо, я быў у адчаі, адчуваў сябе адзінокім. Мне здавалася тады, што няма ніякага сэнсу змагацца. Сёння ж усё пераіначылася. І гэта дзякуючы вам, пан Берстекер. Дзякуючы мне? Так, бо гэты цуд стварыла маладая асоба, з якой вы пасадзілі мяне за адзін стол. Миссис Кірбі Шоу. Чароўная жанчына, пан Берстекер. А? Што я вам казаў, пан Манье? Чароўная і гераічная. Даведаўшыся, у якім цяжкім становішчы я апынуўся, яна згадзілася падзяліць са мной пакуты майго жыцця. Вас гэта здзіўляе? Ніколькі. Мы тут прывыклі да всяких нечаканых перамен. І я рад за вас, пан Манье. Вы яшчэ такі малады, вельмі малады. Дык вось, калі вы нічога не маеце супраць, заўтра мы з миссис Кірбі Шоу поедем адсюль. Значыць, миссис Кірбі Шоу таксама адмаўляецца ад... Ну, вядома. Зараз яна будзе ў вас і сама пацвердзіць. Віншую вас, мистер Манье. Віншую вас ад усяго сэрца. Дзякую. Я шчаслівы. Застаецца уладзіць яшчэ адно пытанне, даволі далікатнае. Калі ласка. $300, якія я вам заплаціў, гэта амаль усе мае грошы. Растлумачце, калі ласка. Цалкам і поўнасцю яны пераходзяць Танатосу. Ці я магу атрымаць назад некаторую суму, каб купіць білеты на дарогу? Мы люди сумленные, мистер Манье, и берем плату только за тое, что зроблено нами реально. Завтра раніцай кассир подагуліць ваш рахунок з разліку $20 у сутки за номер обслуговывания, и рэшта вам будзе звернута без затрымки. Ваша спагады великодушнасць. Ах, пан Берстекер, я не ведаю, як вам і дзякаваць. Ну, что, до ваших послуг, мистер Манье. До ваших послуг. Вы меня кликали, сеньор директор? Заходите, Саркони. Я вам потребен, сеньор директор? Так, вы мне потребны. Сёння ўночы пусціце газ у нумар 113. Так гадзіны ў 2. Загадаеце, сеньор директор, спачатку даць сонны газ, а потым ужо смяротны? Думаю, што не трэба, ён будзе спаць моцна. На сёння ўсё. А завтра, як і дамовіліся, 2 дзяўчынкі з 17-го. Слухаю, сеньор директор. Ідзіце, Саркони. Можна? О, Клара. Алло? Заходь. Якраз я збіраўся тебе покликать. Твой клиент уже был у меня, подпередил, что хочет выехать. Ну, мне здаецца, что я заслуговываю похвалы, сэр Берстекер. Чистая работа, правда? И хуткая. Я гэта улечу. Хочешь выпить? С приемностью. О, прошу. Дякую. Так. Значит, сёння ўночы яго, а? Так. Сёння ўночы. А, бедный хлопчик. Такі романтичный, такі душевный.
Все яны душевныя. Жорсткі ты чалавек, Бальштекер. Як толькі ў іх абуджаецца смак да жыцця, так ты адпраўляеш іх на той свет. Жорсткі? Наадварот, у гэтым і ёсць сутнасць нашага гуманнага метаду. У небаракі былі сумненні рэлігійнага характару. Я іх супакою. Так, ну, завтра табе адпачынак. О, Господи, нарэшце. Так, а на послезавтра новое задание. Еще один финансист, на этот раз со Швеции. Со Швеции? Так, и май на увазе не вельми молоды. А мне так сподобался гэты французик Жан Манье. Работу не выбирают. На, возьми свои $10. О, третий. И вот тебе еще 10 премиальных. О, сэр Берстекер. Дякую. И помни, послезавтра новое задание. Окей. Паважаныя слухачы, прагучаў радыёспектакль «Атэль Танатос Палац» паводле аповесці Андрэ Маруа. Аўтар інсцэніроўкі Анатоль Залеўскі, рэжысёр Марына Троіцкая. Ролі выконвалі Жак Манье, артыст Владимир Бузук, Берстекер, артыст Абрам Новосельскі, Кірбі Шоу, народная артыстка Рэспублікі Беларусь Зінаіда Браварская, шафёр, артыст Іван Ліснеўскі, партье, артыст Владимир Багалюбскі. Запіс 1968 года.